Уважаемый Александр Григорьевич, мы рады приветствовать вас на гостеприимной Петриковской земле. И в знак уважения примите эти цветы. Маршрут працоўнага дня зададзены. Кропка нумар 1 – Петрыкаўская ЦРБ. Але перш чым прайсці па калідорах, кіраўнік дзяржавы паглыбляецца ў саму матэматыку мясцовай аховы здароўя. Структура раёна пад мікраскопам. 22 ФАПы, 7 амбулаторый і 2 участковыя бальніцы. Пытанне прэзідэнта прамое і па сутнасці. Наколькі апраўдана такая канфігурацыя сёння? Гэта ўжо пра пошук аптымальнай формулы, дзе даступнасць медыцыны для людзей не павінна ўступаць у канфлікт з эффективным кированием. Надо разобраться, чтобы мы не тратили лишние деньги. Я не за то, чтобы позакрывать там ФАПы, больницы участковые и так далее. Но надо посмотреть, где надо. Я для себя делаю вывод, нету министра здравоохранения, он в этом разбирается. Надо поручить ему, чтобы он еще раз прошелся по стране и посмотрел, где нам что надо, где не надо. Вместе надо посмотреть, где надо, может где-то и добавить надо, ФАПы эти и так далее. Ад тэорыі да практыкі, ад графікаў да жыцця. Міні-экскурсія па акушэрска-гінекалагічным аддзяленні мяняе фокус увагі. Часова Петрыкаў стаў галоўнай кропкай на карце нараджальнасці адразу для некалькіх раёнаў. Пакуль у мазырскім радзільным доме абнаўляюць сцены, тут прымаюць тых, хто робіць свой першы ў жыцці ўдых. С 15 апреля Мозырский роддом закрыт на ремонт. Потоки пациенток перенаправлены. Перед нами поставлена задача родоразрешать женщин первого уровня. На сегодняшний день проблем с оснащением нет. Мы имеем все и необходимое оборудование. Мы укомплектованы необходимыми кадрами и готовы принимать. Гэты рытм найважнейшы гук у сценах бальніцы. Для ўрачоў ён гучыць як галоўная устаноўка ад першага. Ніякіх збояў быць не павінна, бо ў сістэме дзяржаўных прыярытэтаў жанчына і дзіця гэта святое. І калі для медыкаў задачы строгія і прафесійныя, то для саміх пацыентак у прэзідэнта наказ хутчэй душэўны і дэмаграфічны. Можно в святое помещение зайти? Как вы настроены рожать? Позитивно. Первый раз? Да, первый. Первый раз? Тоже? Ну не переживайте. Ну не последний. Нет, трое. Да? У меня рука легкая. Сиди. Когда ты думаешь уже? Думаю, где-то еще, может, недельку. Недельку еще? Ну ладно. Как уже Бог даст. Тебя как зовут? Кристина. Кристина. Тоже через неделю? Не, уже могу даже вот скоро. Скоро? Сегодня ну могу. дай Бог, чтобы все было нормально. Мазырянка Крысціна Шчарбакова зараз рыхтуецца да галоўнай сустрэчы ў жыцці і прызнаецца, калі адчуваеш такую падтрымку і камфорт, мацярынства бачыцца выключна ў светлых адценнях. Условия замечательные, если честно. Мы с мужем оба были очень приятно удивлены. Муж меня сюда привозил. Ему все понравилось, он сказал, что очень рад, что мне предстоит рожать нашего ребенка здесь, потому что на самом деле все очень красиво, в палатах по 2 человека, а уже потом с малышом, как мне объяснили, в палате буду одна находиться, свой собственный душ, свой туалет, как бы условия замечательные. Медперсонал очень хорошо относится, все нравится очень. Змяніўшы медыцынскія халаты на атмасферу дзяцінства, прэзідэнцкі картэж робіць прыпынак ля ясляў сада нумар 2. Гэты аб'ект – гонар Петрыкава і вынік сацыяльнага партнёрства з Беларусь-Каліем. Адкрыты ў 2021 годзе сад стаў сапраўдным лічбавым і гульнявым полігонам для 160 маленькіх жыхароў горада. Материально-техническая база нашего учреждения позволяет нам сделать все необходимое для того, чтобы мы вырастили достойных граждан своей страны. Ад сур'ёзных дакладаў да шчырых усмешак дзеці, зусім не збянтэжыўшыся высокіх гасцей, падрыхтавалі свой дзяржаўны прыём. Невялікі творчы нумар стаў кульмінацыяй сустрэчы. Шчырасць і дзіцячае старанне – гэта тое, дзеля чаго і будуюцца такія сучасныя цэнтры. Что тебе нравится в детском садике? Мне нравится играть с друзьями. Нравится рисовать.
А танцевать нравится? Я люблю играть с подругами, плавать в бассейне, Кем мечтаешь стать? хирургом. Хирургом. Почему хирургом именно? Потому что всегда с бабушкой смотрела фильмы про хирурга. Калі слухаеш гэтыя сур'ёзныя прызнанні маленькіх палешукоў, разумееш, дзіцячыя мары – лепшы індыкатар будучыні. Сёння яны лечаць ляляку Петрыкаве, а заўтра ўстануць за рэальныя аперацыйныя сталы гэтай жа бальніцы. Менавіта дзеля гэтых шчырых амбіцый, дзеля таго, каб кожны ўрач, касманаўт або настаўнік вырас у камфорце і будуецца сучасная сацыяльная вертыкаль. Сёння падтрымка сацыяльнай сферы – гэта не разовыя акцыі, а адпрацаваная стратэгія. Механізм ёсць. Мясцовая ўлада разам з прадпрыемствам адпрацоўваюць план развіцця. У прыярытэце тое, што патрэбна людзям. Адукацыя, жыллё, медыцына. Прэзідэнту таксама расказалі, што патэнцыйна праблемныя гаспадаркі Петрыкаўшчыны стануць часткай вялікай сям'і Беларусь-Калія. Такое аб'яднанне рэсурсаў – правераны спосаб рэанімаваць сельгасугоддзі і даць людзям упэўненасць у заўтрашнім дні. Беларускі лідар падкрэслівае, гэтая звязка павінна працаваць на вынік. Пры гэтым Беларусь-Калій выступае як лакаматыў і інвестар, але не як кадравае агенцтва. Хто будзе стаяць ля руля ў палях і на фермах, вырашаць мясцовым уладам. Тацяна Пеменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».